хотел спытать, что тут такое. Это не твой капелюш? Вядома, не мой. Ты меня калі-небудзь таким бачила? Хто ж тады яго тут пакінуў? Сябры, вы не бачили, кто раней за нас у пакой уваходзіў? Не бачылі? Может, гэта чароўны капелюш? Тады давай паглядзім, што пад ім. Кася, не дакранайся. Может, ён чароўны? Чароўны? Гэта яшчэ лепш. Капелюшек, здаецца, зараз ты будзеш маім. Кася, спыніся. Калі ён чароўны, яшчэ ператворыся у якога-небудзь... Не ў якога-небудзь, а ў якую-небудзь прыгажуню прынцэсу. Ого, у прынцэсу жабу. У жабу не хачу, але вельмі хачу паглядзець, што за капелюш такі, і я гэта зраблю. Кася, я тебе папярэдзіў. Ну, добра, папярэдзіў. Так. Лесік, глядзі, тут нейкае пасланне для мяне. Чаму ты так вырашыла? Можа, яно мне адрасавана? Дакладна мне. Толькі тут напісана нешта незразумелае. Я ж казаў, што тут дакладна нешта зачараванае. Кася, будь вельмі асцярожнай. Лесік, тут не зачараванка, а сапраўдная шыфроўка. Паглядзі, табе што-небудзь гэтыя літары нагадваюць? Яны быццам звычайныя, толькі... Кася, я ведаю, як нам гэтую шыфраванку прачытаць. Чакайце мяне тут, я хуценька. Пакуль Лесік недзе бегае, мы мультфільм паглядзім. Вось. Кася, табе вельмі пашанцавала, што ў цябе такі разумны сябар. І навошта ты люстэрка прыцягнуў, разумнік? Будзеш паказваць, ператварылася я ў прынцэсу жабку ці не? Кася, глядзі і вучыся. Чаму толькі Кася? Увесь добраранак на цябе глядзіць і вучыцца. Вядома, калі ты чаму-небудзь разумнаму зможаш навучыць. Гэту шыфраванку зрабілі з дапамогай звычайнага люстэрка. Глядзіце і чытайце. Прывітанне, я хутка буду Настя. Настя? Тут была Настя? Але хто гэта? Твоя сяброўка, Кася? У мяне ёсць сяброўкі Настачкі, але яны не карыстаюцца ніякімі шыфроўкамі. Хутчэй бы яна прыйшла, гэтая Настя. Я вельмі хачу пазнаёміцца з дзяўчынкай, якая валодае люстраным пісьмом. Можа, яна які-небудзь сакрэтны агент? А можа, сапраўдная іншапланетянка? Давай схаваемся і падгледзім, як яна ў пакоі з'явіцца. Пехатой ці на лятаючай талерцы? Давай! А ў лесе, ды на верасе, лета краснае прыйшло. Усім прывітанне! Ой, маю запіску чыталі, а чаму мяне не дачакаліся? Я спазнілася, таму што на ранішняй рэпетыцыі была, рыхтуюся да сур'ёзнага конкурсу спевакоў і займаюся з самага ранку і да вечара. Ой, як цікава! А ты Настя? Так, я Настя Сабалеўская. Я удзельнічала ў кастынгу вядучых «Добраранка». І вось, я побач з вамі. А я Лесік. Вельмі прыемна пазнаёміцца. А мне яшчэ больш прыемна, таму што я таксама хачу быць спявачкай. А ці можна быць і спявачкай, і суперагентам адначасова? А хто у нас агент? Як хто? Ты, Настя! Я! Гэта вы з-за маёй запіскі такія высновы зрабілі. Ты ж нам запіску шыфраванку пакінула. А што ў ёй незвычайнага? Я люблю розныя эксперыменты, рэбусы, задачкі. І чым складаней, тым цікавей? А адкуль ты, Лесік, ведаеш? Таму што і сам такое ж люблю. Настя, мы можам стаць з табой лепшымі сябрамі. Давай, Лесік! Вось яшчэ! Настя будзе маёй лепшай сяброўкай. Гэта яшчэ чаму? Таму што яна любіць спяваць, і я вельмі музычная дзяўчынка. Настя, выбірай, чыёй лепшай сяброўкай ты будзеш. Толькі падумай вельмі добра, Настя.
придумала. Я выбираю... Кого? Меня? Кася, не перебивай. Я выбираю и Касю, и Лесика. Дякуй, Насточка. Дякую. Тільки откажи, чому ти і Лесика вибрала? Тому що ви такі цудовні і такі різні. Мені з вами цікаво і приємно. А давайте для всіх лепших сябров покажем мультфільм. Глядім. Глядім. Я зараз прочитаю. Кася, Лесик, Настя. Написала наши имена своим шифрованным способом. Так, я написала імена лепших сябров. Настя, а давай с тобой математичные ребусы поотгадываем. Давай. Тільки це все ж ні. Это чему? Тому що Кася не вельми любить математику. І правда, не люблю. Я більш співати люблю. А у мене ідея. Спочатку розгадаємо один ребус, а після разом пісню заспіваємо. Настя, ты лепш за всіх. Я просто вмію сябровать. Починаємо. Настя, ты ж говорила, что у нас математика будет, а тут одно чистописание. Почекайте. Тут і математика повинна бути, і слово зашифроване. Так, правильно розумієш. І ви допомагайте, коли ласка. Так, давайте підлічимо спочатку усі літери. Их 3. І у нас отрималося 3А. О, 3А! 3 виконавці зустрілися на концерті. Три ведучі створюють добрий настрой глядачам. И математика, и музыка у нас отрималась. Ага, Протягнем наші веселі ребуси загадки. ага, давайте. Так. Угу. Угу. Що це може бути? Гэта пчела ляціць. Летить, только не пчела, а птушка. Я здогадался, якая. А ви здогадалися? С і 3 Ж. Атрымліваецца птушка стриж. Які ви розумники! А зараз давайте разом песню заспяваем. Білоруською, народною. Угу. Спочатку вучим слови. А у лесе ды на веросе. А у лесе ды на веросе. Лето красное пришло. Лето красное пришло. А теперь спеваем. Увесь добрий ранок може долучатися. 3-4. А у лесе ды на веросе. Лето красное пришло. Ой, здорово! А теперь зробим невеликий антракт И поглядим мультфильм. так. Як настрой? У мяне вельмі музычны. А у меня ребусно-математичный. А у мяне сапраўдны летні. Я вельмі радая, што пазнаёмілася з вами. А зараз самы час на вуліцы пагуляць. Только не забывайтеся, что мы сустрэнемся завтра зранку у нашым добраранку.